Hello, my dear! Вітаночки! Меня зовут Вика, и зараз за 5 хвилин я открою вам таємницю під кодовою назвою ЕСЦ. А менавіта, як пожить за мяжой, поподорожничать по Європі, познайомиться з людьми амаль з усяго свету, прокачать свої комунікативні навики і окунуться з головою у новую культуру. І при усім при гэтым не потратить ни копеечки. Цікаво? Ну то поехали! Што такое ўвогуле ЕСЦ? ЕСЦ – гэта праграма, па якой маладыя людзі ва ўзросце ад 18 до 31 года з усёй кантынентальнай Еўропы, уключаючы Беларусь, канешне ж, могуць стаць валанцёрамі. Не, гэта не пра коцікаў, сабачкаў, старэнькіх людзей. Ну, а калі быць дакладнай, то не толькі пра гэта. Гэта значыць, што ён ці яна будуць займацца актыўнасцю у тым ці іншым месцы, якая прыносіць карысць грамадству. А праграма пакрые ўсе расходы. Цяпер пра праекты, якія яны бываюць. Яны бываюць кароткія, ад 2 тыдняў до 2 месяцаў, і доўгія, ад 2 месяцаў і до 1 года. І тут ужо шукаеш што душы заўгодна. Ёсць і археалагічныя раскопкі, і актыўнасці з дзецьмі, і праца з сацыяльнымі сеткамі. Дарэчы, вельмі папулярны напрамак. Арганізацыя фестываляў, праца ў тэатры, экалагічныя праекты з чарапашкамі. Уявіце сабе, якая мілата! Праца з відэа і фота. Дарэчы, я зараз на адным з такіх праектаў. Карацей, можна не толькі добра правесці час, але і пракачаць свае прафесійныя навыкі. Ну ці як я, акунуцца ў сферу, якая даўно цікавіла, але папросту рукі не даходзілі. Фінансы. Што пакрывае праграма? Па-першае, валанцёру прадастаўляецца жыллё, сродкі на яду і карманныя выдаткі. Кампенсуецца падарожжа ў краіну, дзе будзе працаваць валанцёр, і таксама пасля праекту з той краіны дадому. Прадастаўляецца моўны курс, таксама кожны валанцёр забяспечаны медыцынскай страхоўкай. І ў выпадку, калі яму будзе патрэбна медыцынская дапамога, канешне ж, страхоўка пакрые ўсе расходы. Ну, як вы зразумелі, ад валанцёра ўвогуле грошы не патрабуюцца. Толькі жаданне. Не дрэнна, так? Праца. Кожны валанцёр павінен працаваць ад 30 до 38 гадзін у тыдзень. Плюс ёсць 2 дадатковыя выходныя дні кожны месяц. Памятайце, што вы толькі валанцёр, а не працаўнік гэтай арганізацыі. І патрабуюць з вас як з валанцёра, а гэта значыць, што працаваць лёгка і прыемна. Якія кампетэнцыі павінны быць у валанцёра? А ніякіх асаблівых. Вы не павінны быць прафесіяналам у тым, што будзеце рабіць. Больш важна ваша матывацыя і агеньчыкі ў вачах. Якая ўвогуле мэта праекту? Навошта гэта арганізацыя траціць на гэта грошы? Всё проста. Галоўная мэта – салідарнасць. Важна, каб маладыя людзі былі адчыненыя на ўзаемадапамогу, добрасуседскія адносіны, дыпламатыю, узаемаабмен ведамі і навыкамі. Ну і падвядзем вынік. Калі ты студэнт, ці яшчэ толькі заканчваеш школу і адчуваеш, што табе патрэбен перапынак, каб зразумець, куды далей плыць па гэтым жыцці, то табе сюды. Калі ты ўжо даўно працуеш, як я да гэтага, і таксама адчуваеш, што табе патрэбен перапынак і новыя эмоцыі, то табе сюды. Ну ці калі ты проста ўжо даўно марыў пажыць у іншай краіне і адкрыць для сябе новы свет, то welcome! Калі даведаліся штосьці новае і цікавае, то калі ласка, пастаўце лайк пад гэтым відэа і падпісвайцеся на канал. Абяцаю вам яшчэ глыбей нырнуць у гэтую тэму і паказаць на сваім прыкладзе, як жыве еўрапейскі валанцёр 21 веку. Да новых сустрэч! Бай!